Я кожны раз здзіўляюся, як на першы погляд несумяшчальныя рэчы могуць быць так блізка павязаныя паміж сабой. І як насамрэч мала мы ведаем пра саміх сябе. Адкажыце на простае пытанне, што гэта за мова? Правільна, беларуская, проста запісаная арабскімі літарамі. Як так выйшла? Навошта пісаць па-беларуску арабскай вяззю? Нам што, мала кірыліцы і лацінкі? І, дарэчы, калі прапусцілі выпуск пра беларускую лацінку, пара выпраўляць гэта. Па праўдзе, беларускі арабскі альфабет або арабіца існуе ўжо каля 500 гадоў. І на ёй запісваліся рэлігійныя тэксты беларускіх татар-мусульман у ВКЛ. І сёння мы пагаворым пра гэтую цікавую для нашай мовы з'яву, даведаемся, што такое аль-кітабы і як гучала беларуская мова ў 17 стагоддзі. Паслухай, кірыліца – гэта наше роднае пісьмо. Скары напісаў на кірыліцы. Уся наша літаратура пішацца на кірыліцы. Ну дзе ж уся, калі 19 стагоддзя гэта татальнае панаванне лацінкі. Але кірыліцу ведаюць усе, а лацінку ніхто. Тут вся праблема ў адукацыі. Раней людзі ўвогуле чытаць не ўмелі. Гэта ж не значыць, што не трэба было вучыць людзей чытаць. Кірыліца ўсё роўна лепш пасуе для перадачы асаблівасцяў беларускай мовы. Ну так, пісьмо, прыдуманае для старабалгарскай мовы, лепш пасуе для беларускай. А ні халеры ты не разумееш, твая лацінка нікому не патрэбна. Кірыліца не эстэтычна. Лацінка – гэта акно ў Еўропу. Гэта будучыня. Стой, што гэта за гук? Аллах Акбар. Што? Першыя татары-мусульмане пачалі селіцца ў ВКЛ ужо на пачатку 14 стагоддзя. Адны з іх былі ўзятыя ў палон пры войнах, а іншыя былі запрошаныя князем на вайсковую службу. Яны стваралі асобныя атрады лёгкай кавалерыі і кіраваліся ўласнай арыстакратыяй, нашчадкамі ханаў, мірзаў і уланаў. На пачатку татары-мусульмане жылі досыць закрытым жыццём, але цалкам адасобіцца ад тутэйшага люду было немажліва, таму паступова яны пачалі асімілёўвацца. З часам асіміляцыя дасягнула такіх маштабаў, што ў 16 стагоддзі большасць велікалітоўскіх татараў забыліся на ўласную мову і размаўлялі толькі на мясцовых дыялектах. Як сведчыць Рысаля і татары Лег, родную мову тады зналі толькі тыя татары, якія пераехалі ў ВКЛ значна пазней. Для тых, хто зусім не разумеў па-татарску, прапаноўвалася: калі хто па-татарску не ўмее, то па-руску няхай абракаецца. Па-руску значыла тады па-старабеларуску, а абракацца значыць размаўляць. Гэтая акалічнасць і вымусіла перакладаць мусульманскія тэксты на беларускую мову, пры гэтым захаваўшы вонкавае афармленне, арабскую вязь. Так і з'явілася беларуская арабіца. Сын, а схадзі ў краму па хлеб ды малако. Добра, бацька, толькі давай гэта, хлеб і малако, ніякага лідскага кваса і згушчонкі. Ну окей, ніякага лідскага кваса і згушчонкі. Ну, і што ты прынёс? Зноў квас і згушчонка. Тата, ну я проста спрабую інтэгравацца, пасябраваць з тутэйшымі хлопцамі. Квас гэта цяпер вельмі модна. Ха! Інтэгравацца. Можа, ты яшчэ па-беларуску пачнеш гаварыць? Дык мы з табой ужо размаўляем. А, ну так. А можа, тады пачнеш яшчэ па-беларуску арабскімі літарамі пісаць? Арабіцай пачалі запісвацца аль-кітабы або проста кітабы, з арабскага значыць кнігі. Гэта усходнія легенды, казкі, прыгодніцкія аповеды, апісанні рэлігійных рытуалаў, маральна-этычныя павучанні для моладзі, варажба па літарах Карана і разгадкі сноў. Вывучэнне кітабаў пачалося ў 19 стагоддзі. Іх першаадкрывальнікам лічыцца прафесар Пецярбургскага універсітэту Мухлінскі. У сваёй працы ён надрукаваў урыўкі з кітабаў і адзначыў, што з гэтых кніг можна было б стварыць невялічкую бібліятэку. Па смерці навукоўцы вывучэнне тэкстаў кітабаў часова прыпынілася. Пра іх успомнілі толькі ў 20 стагоддзі і наноў пачалі даследаваць Елхім Карскі, Іван Луцкевіч, Янка Станкевіч, Антон Антоновіч і іншыя.
Мова кітабаў адрозніваецца ад іншых старабеларускіх пісьмовых помнікаў, бо у кітабах відавочна няма ўплыву царкоўна-славянскай мовы. Фактычна яны напісаны тагачаснымі мясцовымі дыялектамі і добра перадаюць беларускія моўныя асаблівасці. У тэкстах адлюстраваная беларуская лексіка, спрэчка, заранак, прысмакі, згода, гадаваць, фразеалогія, як вокам мільгнуць, як слова сказаць, на свет пусціць, напазногаць, шлюб браць. І беларускі сінтаксіс. Пайшоў па прыроцкую душу, дзякаваць таварышу. А таксама з дапамогай арабскай графікі, дастасаванай да беларускай фанетыкі, лепш перадаюцца гукавыя асаблівасці мовы, напрыклад, дзеканне і цеканне. Іван Луцкевіч, напрыклад, так пісаў пра знойдзены ім аль-кітаб. Тут ясна адзначаны гук «дзю», напрыклад, у словах «дзень» «видзелі». Таксама асобным знакам адзначаны і гук «цю». Гэта бясспрэчны доказ таго, што жывая беларуская мова мае гэтыя два характэрныя гукі ад найдаўнейшых часоў. Прачытаю вам колькі транслітараваных урыўкаў з кітабаў. 17 стагоддзе. Сулейман казаў собі палац высокі збудаваць, але рыба одна морам плыне і стала. Рекла: «Господару Сулеймане, пан Бог казал мне у тебе есть и пить и просить». Сулейман рек: «Мила рыба, правда, ото маешь, что есть и пить». 18 стагоддзе. Потым яшчэ варота адчыніліся. Там видел один полк жанок. Што гэтыя на свеце чынілі? Ангел рек: «Малако свае прэдавалі. У іх усіх свае дзеці былі, свае пакінуўшы, чужыя мамчылі». І 19 стагоддзе. Што праз сон пабачыш? Калі сонца ў патуху бачыць, гультаём будзе. Калі ездзіць на караблі, абернецца, госць будзе. А што цяпер з беларускай арабіцай і тэкстамі на ёй? Сёння засталося каля 300 кітабаў. Іх вывучаюць гісторыкі, філолагі і ісламазнаўцы. У Беларусі існуе некалькі праектаў па вывучэнні і лічбаванні гэтых тэкстаў. Напрыклад, калекцыі нацыянальнай бібліятэкі, а таксама даследаванні гісторыкаў Аркадзія Смоліча, Міхася Касцюка і іншых. Также існуе сайт «Беларуская арабіца», дзе вы можаце любы беларускі кірылічны тэкст перарабіць у арабіцу. Беларуская арабіца – гэта, на мой погляд, не проста гісторыя, якую цікава расказаць. Гэта сведчанне таго, што ў нашай культуры і ў прыватнасці мовы ёсць шмат розных абліччаў. Акром таго, даследаванні аль-кітабаў паказалі, што сучасная беларуская мова і жывая мова 16-17 стагоддзяў вельмі падобныя. І пасля гэтага немагчыма казаць, што нашу мову нехта штучна стварыў у 20 стагоддзі. Калі было цікава, адзнач гэты выпуск сваёй актыўнасцю, і тады мы разам зможам зрабіць беларускую мову вялікай. А з вами быў Ілля Сіўцоў, і на пачатку было слова. Бывайце. Асобная падзяка спонсорам канала: Івану Бахціну, Валерію Чадовічу, Вячы, Ганні Марыі, Владзіславу Лапко, Дмітрію Судніку, Еліс, Марыі, Cat No. 3, Данілу Вашкевічу, Мова Неўрова, Тэхнадік, Хакерспейс, назвы не будзе, Галантерею, Паўлу Таборову, Міхаілу, Жайне Харавенка, Крысціне Кавалеўскай і Сергіусу. Каб трапіць у наступнае відэа, аформі платную падпіску на Патрыёне ці Buy Me a Coffee.